Аласныя туры рэспубліканскага праекта Уладар села стартуюць з 12 чэрвеня. Іх правядзенне запланавана ў шасці рэгіёнах Беларусій, пачынае брэшчына. Ффінішуюць адборы ў прынююмыні. У гродзенскім раёне конкурс пройдзе 29 чэрвеня. За выхад у рэспубліканскай фінал неабходна будзе паспаборнічаць у такіх этапах як хлеб усяму галавам, сямейны абрад, падровы, дранікі, па газоне, працуем у камандзе. До 15 чэрвеня завершыцца занальныя туры у іх прымуць удзел маладыя сем'і з дзецьмі бацькі павінны пражываць і працаваць у сельскай мясцовасці весці гаспадарку конкурсрантты якія прайшлі сетаадбору запрашаецца ў рэспубліканскі фінал запланаванынай на 8 -го 10 ліпеня ў рамках афіцыйнай праграмы рэспубліканскага свята купальлі на Уладар сяла прызвана садзейнічаць замасаванненю маладых семь'яў на сяле. Папулярызуе сельскагаспадарчыя прафесіі умацоўвае традыцыі інстытут сям’і. Нагадаем летась ганаровы тытул Уладар сяла Гродзіншчыны дастаўся сям'е скорб са Шчучынскага раёна. За права прадстаўляць прынёманні ў фінале рэспубліканскага сельскагаспадарчага праекта усяго смагалася 15 сямейных дружын з розных раёнаў во областисці.